Мы в основном занимаемся тем, что ствараем товары с белорусской душой. Слоган нашей компании «Шануючи минулое, ствараем будущее». Кожны з вас при ўваходзе сюды атрымаў, я вельмі спадзяюся, што кожны, а калі хтосьці не, то абавязкова падыдзіце да нас яшчэ раз, атрымаў вось такі пакунак, зроблены нашими руками у падарунак ад кампаніі «Простора Бай». І зараз я літаральна в некалькіх сказах хотел бы сказать, что это такое и навошта. Мы дбаем про навакольное асяроддзе и природные ресурсы нашей краины. Тому гэты, як зараз модно казаць, крафтовый пакет зроблены з перапрацаванай паперы. То бок для яго вытворчасці выкарыстоўвалася не новая, а другасная, перапрацаваная сыравіна. І зрабілі мы яго, паўтаруся, сваімі рукамі з прыцягненнем працы людей з абмежаванымі здольнасцямі. Гэта другі досыць важны, на мою думку, чыннік дзейнасці нашай кампаніі. Мы вялікае значэнне надаем такому тэрміну, як інклюзія. Гэта уцягненне і максімальна поўная інтэграцыя людзей з інваліднасцю ў грамадства, забеспячэнне іх працаю і гэтак далей. Але зараз літаральна паўсекундачна, так, дзякую. А ў сярэдзіне гэтага пакунку вы знойдзеце іншыя наши товары. Это беларуская аўдыокніга і комплект паштовачак. Я выпускник лінгвістычнага універсітэта і з уласнага досведу могу з упэўненасцю сцвярджаць, што калі чалавек уважліва слухае нейкую мову пэўны час з жаданнем яе вывучыць, то праз пэўны час ён абавязкова зможа размаўляць на гэтай мове. Для Беларусі і нашай моўнай сітуацыі гэтае пытанне надзвычай актуальны. Менавіта таму мы ў кампаніі «Простора Бай» стварылі студыю гуказапісу з адпаведнаю назваю «Гукапіс» для запісу і выдання беларускіх аўдыокніг. Таму я зычу вам прыемнага і з карысцю праслухоўвання твораў на беларускай мове. А вось гэта невялічкі анонс досыць маштабнага праекта з працоўнай пакуль што назваю «Духоўная спадчына Беларусі». У межах гэтага праекта выйдуць некалькі шыкоўных кніг, альбомаў на беларускай і некаторых замежных мовах. Зараз ідзе праца над кнігаю касцёлаў Беларусі, кнігаю праваслаўных храмаў Беларусі і кнігаю жыдоўская, або, як камусьці болей падабаецца, габрэйская спадчына Беларусі. Сінагогі, яўрэйскія могілкі, капліцы, саборы ды іншыя велічныя помнікі знойдуць сваё адлюстраванне ў гэтых фаліянтах. Я дзякую вам за увагу, добрага вам здароўя і плённая праца на карысць бацькаўшчыны.